І зноў жа вас вітаю на сваім канале. Пакуль што робіцца маё галоўнае відэа, і робіцца яно надта доўга. Я вырашыў, што патрэбна зрабіць нейкае маленькае відэа. Потым будзе яшчэ адно відэа па тэме, як пабудаваць. А ўжо потым будзе маё галоўнае відэа па выжыванні. Ну і пакуль мы чакаем, я вырашыў паказаць вам, што я калісьці пабудаваў. Не так даўно я вырашыў пачаць вывучаць такі цудоўны мод, як Create. Гэта мод, які дазваляе вам будаваць вось такія прыгожыя рухавікі, ды вось такія, як вы памятаеце, фабрыкі, ну і ўсё падобнае. І таму, калі вам цікава, я б хацеў паказаць, які я пабудаваў цудоўны, прыгожы, на мой погляд, рухавік. Мне падабаецца ў першую чаргу, як ён выглядае, але і можа ён, даволі многа. Паглядзіце, які ён моцны. Але таксама я б хацеў расказаць, як ён працуе. Вось у самым цэнтры у нас паравы кацёл. Вось такі. Пад ім вада. Гэтыя трубы бяруць ваду у гэты кацёл паравы. І таксама вось тут мы маем гарэлкі, якія гэты кацёл награваюць. Далей, каб гэтыя гарэлкі працавалі, у нас ёсць вось такіх 4 месцы, дзе вось такія фермы лавы. Адсюль ідуць вось такія трубы. Тут таксама помпа. І гэтая помпа усю гэтую лаву вядзе сюды, у гэты fluent container. Вось тут. Што далей? У нас ёсць таксама вось гэты куфар крыейтаўскі. Але вось тут вядро. Вядро напаўняецца лавай. Рука гэтую лаву, потым гэта вядро ідзе вось сюды. Тут яго бярэ вось гэтая рука і кладзе вось у гэтай гарэлкі. Усё даволі проста на самой справе. Як яшчэ вось тут у нас кацёл, вось гэтыя валы, яны круцяць вось гэтыя, што гэта, вось гэтыя рамні, якія таксама круцяць вось гэтую рэч, якая, як яна клічыцца, Rotation Speed Controller, які робіць так, каб гэты рухавік працаваў на поўную. Ну і вось тут коробкі, якія круцяць вось гэтыя валы, вось якія круцяць вось гэтыя помпы. Ну і таксама вось гэтую помпу. Вось, усё даволі проста. Таксама тут есть табло, вось такое, где мы можем бачыць, які стрэс, ды хуткасць. І на большасць ферм, якія вам патрэбны ў выжыванні, вы можете праз гэты рухавік пабудаваць, і вам усяго хопіць. Канешне, магчыма зрабіць яго яшчэ мацней, але я не ведаю навошта, калі ён, і такі прыгожы, ды моцны. Вось, калі вам зусім будзе цікава, калі вы захацеце пабудаваць яго у сваім свеце, тады
Мабыць, я зраблю відэа, нейкі шорт, у якім будзе таймлапс, як я гэта будаваў, але пакуль што, ну, я лічу, што гэта даволі проста пабудаваць, калі трохі пасядзець, панаціскваць на вось гэтыя ўсе рэчы, паглядзець, і будзе ўсё зразумела. Вось гэтыя фермы даволі ванільныя, таму, ну, нічога складанага тут на самой справе няма. Але вось мне хацелася вам паказаць, што я зрабіў калісьці. Пакуль што вы чакаеце маё асноўнае відэа па выжыванні, вось можаце паглядзець, напісаць вашы думкі аб гэтым усім у каментарах, мне будзе цікава пачытаць. Вось дзесьці ў пакоі вялікім пад зямлёй на вашай базе будзе выглядаць, ну, на мой погляд, даволі прыгожа. А на гэтым пакуль што ўсё, чакайце відэа, як пабудаваць, а потым і выжыванне чакайце, яно таксама будзе, спадзяюся, што даволі хутка, але ўвогуле паглядзім, як оно будзе, хто яго ведае.